Добрый день, паважаныя дзеці, паважаныя гледачы. Сёння мы з вами пазнаёмімся з другой часткай кнігі Міколы Жыгоцкага «Прыйшоў у жыццё дзеля нас». Гэта нататкі пра лёс і творчасць Якуба Коласа. Мінск, адукацыя і выхаванне, 2015 год. З архіўных крыніц. Паблізу сяла цячэ Нёман. На ім працавалі пераважна мужчыны. Па гэтым водным гандлёвым шляху са старажытных часоў на розных суднах везлі на захад воск, клёпкі, смалу, ільняное палатно, пяньку. Мясціна была вядомая, людная, бойкая. На прыстані можна было што-небудзь купіць, а іншы раз і збыць. У Мікалаеўшчыне жылі бацькі і продкі паэта. Таму Колас называў вёску сваім родным сялом, хоць ён тут і не жыў. У адным з матэрыялаў паведамляецца, што радавод паэта выяўлены з архіўных дакументаў, з копіямі трэшных мікалаеўскіх кніг. Прапрадзед беларускага песняра Лявон Міцкевіч жыў 41 год. Пахаваны на мікалаеўскім могільніку 18 верасня 1797 года. Пакінуў жонку Рэгіну з Гарановічаў, дачку Ружыну, сыноў Міколу і Станіслава. Прадзед народнага паэта Мікола Міцкевіч нарадзіўся 29 красавіка 1790 года. Пражыў ён 51 год. Дзеці Міколы і Домна Міцкевічаў, сыны Казімір, Ян, Вінцэсь і дачка Хрысціна. Дзед Якуба Коласа Казімір Міцкевіч нарадзіўся 13 лютага 1820 года. Шлюб з Ганнай Белай браў 14 ліпеня 1840 года. Даты нараджэння дзяцей у сям'і Казіміра і Ганны Міцкевічаў ашуканы ў копіі хросных метрык за 1834-1848 гады і ў метрычнай кнізе Мікалаеўскага парафіяльнага касцёла за 1849-1862 гады. Вось гэтыя звесткі. Пятрусь нарадзіўся 17 жніўня 1841 года. Магда нарадзілася 4 студзеня 1844 года. Яхім нарадзіўся 4 жніўня 1846 года. Каруся нарадзілася 19 лютага 1854 года. Ігнась нарадзіўся 12 мая 1856 года. Кацярына нарадзілася 30 чэрвеня 1858 года. Антось нарадзіўся 15 жніўня 1861 года. Дата нараджэння Міхаіла Міцкевіча, бацькі народнага паэта, у архіўных дакументах не трапілася. У рэвізскім спісе за 25 мая 1858 года пазначана, што яму 3 гады. Паводле службовага фармуляра лясной варты акіншыцкага лясніцтва на 1884-85 год Міхаіл Міцкевіч мае 34 гады. Бацька Якуба Коласа памер 8 лютага 1902 года. Прапрадзед паэта з боку маці Ігнась Лёсік. У архіўных дакументах Лосік. Дзеці Ігнася і Тэклі з Белановічаў. Наста, Ганна, Язэп, Вікця. Язэп Лёсік, прадзед Якуба Коласа, нарадзіўся 2 сакавіка 1791 года. Яго жонка Альжбета памерла ў 1823 годзе. Пражыла яна 28 гадоў. У сям'і прыгонных Язэпа і Альжбеты Лёсікаў было 3 дзяцей. Вінцэсь нарадзіўся 19 жніўня 1817 года.
памёр у 1821 годзе. Адам і Людвік. У 1824 годзе удавец Язэп Лёсік ажаніўся з Даміцэлій Галавачынкай. Члены сям'і шлюбных служэнцаў Язэпа і Даміцэлі Лёсікаў пералічваецца ў інвентары маёнтка Прадзерычы з вёска Мікалаіўшчыны за 1842 год. Сыны Людвік, Карусь, Матэвуш, Міхал, Юрка і дачка Ганна. Юрка Лёсік Коласаў дзед па маці. У прыгаданым інвентары за 1842 год яму 6 гадоў. З метрычнай кнігі Мікалаеўскага касцёла за 1869-1862 гады даведваемся, што ў сям'і прыгонных Юркі і Хрысціны Лёсікаў 8 верасня 1857 года нарадзілася дачка Ганна. Ганна Лёсік – маці народнага паэта. Коласавы бацькі, а таксама сваякі сталіся героямі-новазямельцамі. Міхал, Ганна, цётка Магда, дзядзька Яхім, дзядзька Антось, дзед Юрка. Як ужо вядома, бацька паэта Міхал Казіміравіч і яго маці Ганна Юр'яўна былі родам з Мікалаіўшчыны. Яны пажаніліся ў 1878 годзе. У вёсцы нарадзіліся сыны Уладзя, 1879, і Алесь, 1880. Старэйшыя браты паэта. Сям'я жыла бедна, зямлі было мала, братам даводзілася працаваць на чужой гаспадарцы. Пасля смерці Казіміра сыны вырашылі, што старэйшыя застануцца на ўласнай зямлі, а малодшыя пойдуць шукаць работу. Міхаіл Міцкевіч наняўся лесніком у Акінчыцкае лясніцтва, дзе працаваў з 1 красавіка 1881 года па 1 красавіка 1883 года. Як пазначана ў спісе воласцяў, грамадаў і паселішчаў Мінскай губерні на 1 студзеня 1870 года у Акінчыцах жыло 14 шляхціцаў. Засценак быў упісаны ў Нясвіжскі радзівілаўскі берчак, у якім вёўся ўлік і кантроль збору грашовых падаткаў з ардынацкай шляхты. На фотаздымку хата ў Акінчыцах, у якой нарадзіўся Канстанцін Міцкевіч. У геаграфічным слоўніку Каралеўства польскага 1886 года даюцца такія звесткі. Акінчыцы, у народнай гаворцы Акінчыцы, калісьці сядзіба шляхты акінчыцаў, Мінскі павет, у 3-м койданаўскім стане, Свержанская вобласць, за 4 вярсты на поўнач ад мястэчка Новы Свержань, пры гасцінцы з Адцэды, мае 9 двароў, мясцовасць роўная, з лёгкай глебай. Тут 3 лістапада 1882 года нарадзіўся Кастусь Міцкевіч, якому суджана было стаць класікам беларускай літаратуры. Неўзабаве пасля нараджэння 3-го сына Міхал перабіраецца ў Мікалаеўскую лясную камору, потым у леснічоўку Сухошчыну, Ласток. У службовым фармуляры лясной варты Акінчыцкага лясніцтва на 1884-85 год Міхаіл Міцкевіч лічыцца стражнікам Сверынаўскага абходу з 1 красавіка 1885 года. План і падрабязная характарыстыка ластка ёсць у інвентарным апісанні, складзеным 1 лістапада 1885 года. На той час там меліся 2 хаты, абора са стайняй і прыбудовай, гумно, прыгрэбнік, студня з жураўлём, сад.
У садзе 5 старых прышчэпленых груш і 2 маладыя дзічкі. Паміж пабудовамі одна падгнілая яблыня і одна дзічка. Пра сад у ластку і пра сваё маленства згадвае Якуб Колас у вершаваным апавяданні «Грушы сапяжанкі». На фотаздымку ласток. Тут прайшлі раннія дзіцячыя гады паэта. Хата, губной прыгрэбнік, заходзячы з інвентарнага апісання, з'явіліся ў ластку ў 1885 года. На працягу доўгага часу, нягледзячы на войны, яны ацалелі. Пра жыццё ў гэтай мясціне Якуб Колас у аўтабіяграфіі піша: «Часамі да нас заходзіў хто са сваякоў з Мікалаеўшчыны, адкуль былі родам бацькі і заставаліся на некалькі дзён. Мне было вельмі цікава паслухаць іх гутаркі. А гэтыя гутаркі былі самага разнастайнага характару. З гэтых гутарак знаёміўся я з невядомым мне жыццём за межамі нашай сядзібы. Таксама часта бывалі ў нас і леснікі, аб'ездчыкі і розныя панкі з лясніцтва. Многа было гутарак аб лесніковым побыце, аб праявах службовага характару, аб адносінах паноў да лесніка. У гэтых адносінах было многа крыўднага і несправядлівага да лесніка, і ў мяне з самага ранняга дзяцінства закідалася ў душу варожае пачуццё да паноў, а з часам яно яшчэ і больш узмацнілася. Любіў я вясной на ўсходзе сонца зашыцца куды-небудзь у куток і слухаць жаваранкаў. Мне тады здавалася, што я ведаю, аб чым яны спяваюць. Я адрозніваў вясёлыя і смутныя іх песні, і мне нават здавалася, што жаваранкі ў другіх мясцінах не так спяваюць, як нашы». Пра гэту мясціну паэт піша ў паэме «Новая зямля» у раздзеле «На першай гаспадарцы». Колас апавядае тут пра тое, чым жыла Міхалава душа, кранае мінулае жыццё літаратурнага героя, пераходзіць да абжывання Міхалам новага месца, дзе лес адзін, хмызняк ды поле, ды ветру посвісты на волі. Міхалу шмат дапамагаў дзядзька Антось, які жыў у сям'і брата лесніка. Гэта бачна з наступных радкоў твора. У тым кутку, глухім і дзікім, стараннем дзядзькавым вялікім і цяжкай працай хлебароба набыта розная надоба. Усё зацвіло, загаманіла, бо жыватворчая тут сіла ад сну прыроду абудзіла. На фотаздымку альбудзь. Вось і закончылі мы чытаць другую частку кнігі «Прыйшоў у жыццё дзеля нас» Міколы Жыгоцкага з архіўных крыніц. Калі ласка, стаўце лайкі, падпісвайцеся на канал. Дзякую вам за увагу!